Еўрарадыё.FM. Прывітанне, паважаныя слухачы, з вами Алексей Карпека, і гэта жывы эфір Еўрарадыё. Сёння ў нас у гасцях літаратар і заснавальнік літаратурнага часопіса «Мінкульт» Сергей Календа. Сергей збірае грошы на другі нумар свайго часопіса, пакуль сабрана 10,35%, але яшчэ ёсць месяц, каб сабраць патрэбную суму. Вы можете ахвяраваць грошы на платформе Улейбай. Спасылку на краўдфандынговую кампанію вы можете знайсці ў анонсу на сайце Еўрарадыё, ці ў нас у соцсетках, ці ў Фейсбуку, калі будете шукаць Мінкульт. У сучасным, на мою думку, у сучасным беларускім літаратурным асяроддзі не хапае разнастайных тэкстаў і дыскусій вакол літаратурнага працэсу. Ведаеце, спецыялізаваных часопісаў можна пералічыць па пальцам адной рукі. На маю думку, беларускаму літаратурнаму працэсу не хапае нейкіх новых пляцовак, праектаў, маладой крыві. А на вашу думку, Сергей, чаго не хапае сучаснаму літаратурнаму працэсу ў Беларусі? Я думаю, што якраз такі не хапае колькасці часопісу, выбару, каб іх было болей, шмат розных і на розныя тэмы, і, напрыклад, з рознымі накірункамі, класічны часопіс, альбо андэрграундны часопіс. Хочацца, каб быў выбар, каб было што пачытаць. Таму, напэўна, я і займаюся часопісам. Калі стане больш часопісаў, ці будзе іх чым напаўняць? То бок, ці ёсць у нас такая колькасць літаратараў і новых твораў, каб напоўніць, не ведаю, 20 часопісаў? Я думаю, што на дадзены момант, калі паглядзець, пазбіраць, можа быць, хопіць на 10 часопісаў адразу. Усё ж такі, калі будзе попыт, з'явіцца больш тэкстаў, з'явіцца больш розных тэматычных нейкіх рэчаў. Я, напрыклад, запланаваў на будучыню яшчэ тэму Мінкульта фантастычнага, каляднага. Калі пачнеш запытвацца ў пісьменнікаў, ці ёсць у іх такія апавяданні на тэму, альбо яшчэ штосьці, кожны можа знайсці мне штосьці старое, альбо напісаць новае, гэта не праблема. Тут хутчэй праблема ў тым, каб гэты часопіс развіваўся, каб былі чытачы ў першую чаргу. Я на Мінкульт наўмысна збіраю грошы, каб тыя людзі, якія яго аплацілі наперад, атрымалі яго на рукі. Гэта спроба рабіць культурніцкі праект. У першую чаргу гэта толькі культурны праект. Гэта не бізнес, не заробак, гэта хутчэй дапамога літаратуры выходзіць у масы. Раней вы друкавалі часопіс «Макулатура». Так. Апошні нумар таксама выходзіў праз краўдфандынг, наколькі я памятаю. Я там надрукаваны. Так. Потым праект закрыўся «Макулатура». Зараз вы робіце Мінкульт. Распавядзіце, якія высілкі трэба прыкладаць, каб стварыць літаратурны часопіс у Беларусі? То бок, наколькі гэта складаная праца? Гэта вельмі складаная праца, калі ты яе не любіш. Я люблю літаратуру і я люблю чытаць. З дзяцінства люблю чытаць, я збіраю шмат кніг. І для мяне гэты першы момант сабраць тэксты, зрабіць з гэтага часопіс, гэта прыемна і лёгка. Як лёгка? Цяжка шмат чытаць, але гэта не так складана і не так цяжка, як потым займацца 3 месяцы краўдфандынгам. Раней, калі я займаўся макулатурай часопісам, я паспрабаваў усё на свеце. Я знаходзіў інвестараў, я знаходзіў стыпендыяльныя праграмы, каб друкаваць пэўны наклад гэтага часопіса, і потым трэба было яго развозіць па крамах. А калі белакніга адмовіцца, то ў прынцыпе 1,5 крамы на Мінск, і там, дзе будзе ляжаць макулатура, і не будзе прадавацца. Былі такія праблемы. Але праз тое, што з'явіўся краўдфандынг, стала нашмат лягчэй збіраць мэтавую аўдыторыю, друкаваць 150-200 асобнікаў часопіса і раздаваць яго. Гэта вельмі зручна, я лічу.
А з іншага боку, да таго, як з'явіўся ў нас краудфандынг, на 7-ы нумар макулатуры ў мяне атрымалася сабраць грошы абсалютна выпадкова. То бок, я неяк паскардзіўся там у Facebook сябрам, што вельмі цяжка займацца часопісам, тады як гэта была макулатура, вельмі складана яго весці аднаму, і мы зачынімся. На што я атрымаў каля 40 паведамленняў за некалькі сутак. Людзі прыватна напісалі, даведаліся, дзе я жыву, і за тыдзень ка мне прыехала каля 50 чалавек, яны проста прынеслі дадому грошы. Такое было яшчэ, калі не было ні улі, ні талакі ў Мінску. Я зразумеў, што калі нейкі праект цікавы, ён будзе карыстацца попытам нейкім. Вось пра які аб'ём, дзе па сутнасці колькі было надрукавана, напрыклад, першага нумара Мінкульта, колькі чалавек падпісаліся падчас краўдфандынгавай кампаніі і колькі ўвогуле было надрукавана? Усяго 150 чалавек падпісалася на першы Мінкульт. Я зрабіў 150 асобнікаў, і у мяне засталося там 5, здаецца, ляжаць яшчэ гэта асобнікі, якія не атрымалі адразу па пошце. Вось, і ўсё. Я нікуды яго не распаўсюджваў, бо нават на улье у мяне дамова падпісаная, што я займаюся не бізнес-праектам, а культурным, і гэта розныя рэчы. Я не маю права, напрыклад, сабраць грошы і разнесці па крамах яго прадаваць. Мой першы абавязак сабраць грошы для тых людзей, якія далі на гэта. Ну, вось. Разумеў. У першым Мінкульце былі сабраныя, ну так бы мовіць, я не ведаю, залатая бронза беларускай літаратуры: Акудовіч, Ароў, Бахарэвіч, Алена Брава, Марціновіч, Вішнёў, ну і там іншых. Шмат літаратараў беларускіх. Вось у новым выпуске больш, можа, не такія вядомыя, але ўсё ж такі не менш выдатныя аўтары. Той жа Дзічэнка, Кірыл Дубоўскі, Таня Скарынкіна, Вера Філенка, ну там іншыя. Таня Скарынкіна, вось Вера Філенка, гэта ўвогуле, я лічу, іх тэксты вельмі крутыя. Вось, і што вы можаце распавесці пра другі нумар? Што там будзе, вось вы як рэдактар можаце вывучыць нешта такое найбольш вам, што спадабалася? Ну, вось асобна вылучыць вельмі цяжка, бо у другі нумар, як і ў першы, я сабе паставіў такую задачу збіраць толькі 15 аўтараў на адзін нумар. Каб часопіс не станавіўся занадта аб'ёмным, і каб у мяне былі нейкія межы, праз якія трэба якіх трэба трымацца, каб адбіраць тэксты. Такім чынам гэта адшліфоўваецца яшчэ лепш, і так атрымалася, што ў другі нумар пачалі трапляць не толькі апавяданні, там з'явілася эсэ Паўла Абрамовіча, там з'явілася п'еса Жэні Клёцкіна. То бок крыху больш пашыраецца жанравае напаўненне часопіса, але першае, што мне адразу узгадалася, гэта, вядома, Слава Хроменка, які ось памёр, і літаральна за 2 дні да смерці ён мне напісаў, ён мне даслаў ліст і напісаў, што у яго ёсць незакончаны раман, і ён бы хацеў, каб я там выбраў для Мінкульта нейкую частку надрукаваць, адну з частак. Але праз усе гэтыя абставіны я буду друкаваць паслядоўна ўсе часткі, якія ён мне даслаў з нумара ў нумар, пакуль гэта не скончыцца. Так вось неяк сімвалічна атрымалася, што я быў апошнім, хто атрымаў ад яго тэксты. Ну, гэта вельмі там такі раман цікавы. Я нават не ведаю, як яго характарызаваць. Ён называецца «Нясвіжская крыза». Ну, трэба чытаць. Там мы на сайце, у нас есть сайт асобны, мы на сайце першыя там кавалачкі тэкстаў вось выклалі, і іх можна паглядзець, азнаёміцца. Што яшчэ мне спадабалася? Ну, мне ўсе тэксты спадабаліся. Было вельмі цяжка некаторыя адбіраць, бо давялося
не ўключыць у часопіс некалькі таксама класных тэкстаў, бо абмежаванне было 15. Праз што я вельмі перажываў, але я спадзяюся, што гэтыя аўтары не надта моцна на мяне пакрыўдзіліся, тым болей, што гэта быў вельмі цяжкі выбар. Разумею. Зараз будзем размаўляць пра грошы. Да. На першы нумар вы збіралі крыху больш за 2000 рублёў. Так, я збіраў на першы нумар 2300. Так. На другі нумар ужо 3800. Так. Вось што адбылося, чым выклікае павелічэнне сумы? Больш асобнікаў? Нет. Я заклаў сабе кошт аднаго нумара, гэта 15 рублёў, і гэта не мяняецца. Пакуль што мне, як друкарня кажа, так і застаецца. 15 рублёў за асобнік. Справа змянілася такім чынам, што на другі нумар я яшчэ збіраю ганарары пісьменнікам. Мне усе мае пісьменнікі, сябры, яны заўжды мяне падтрымліваюць проста так, бесплатна і гэтак далей, але я лічу, што трэба іх працу пачынаць аплочваць. Гэта не вельмі добра і прыгожа, калі яны мне дапамагаюць, а я не. Таму у гэтую суму 3800 я заклаў ганарары 15 аўтарам, і плюс трэба ўлічваць, што пэўны адсотак забірае сабе улей. Так. Сама платформа краўдфандынгавая. Каля 10%. Яны гэта... Каля 10%. Неплохо. Недзе так. Вось вы ўжо казалі, што у першым нумары была толькі там мастацкая проза, вось у другім больш ужо разнастайная жанрава, то бок там і эсэ, і п'есы. Чаму вы вырашылі пашыраць усё гэта? І ці чакаць у трэцім нумары, калі ён будзе, яшчэ далей, можа, нешта? Гэта пачало атрымлівацца само па сабе. Неяк лагічна. Мы, калі першы нумар пачыталі, выдалі, пагарталі, з'явілася ідэя, што на старонках не хапае дыскусіі нейкай. Не хапае, напрыклад, і таксама драматургіі, і шмат хто мне казаў, што трэба фармат часопіса толькі проза пашыраць і дадаваць паэзію, але з гэтым я пакуль што не згодны. Мне падабаецца, што часопіс накіраваны толькі на прозу, тым болей, што у прозе я разбіраюся. З паэзіяй мне складаней нашмат. Я яе вельмі люблю, але я не магу яе да канца некаторыя рэчы разумець, як паэт. Я не паэт. А калі вось з'явілася эсэ Паўла Абрамовіча, стала зразумелым, што гэта толькі паляпшае змест. Тым болей я не мог не уключыць п'есу «Каньяк і драбавік» Жэні Клёцкіна. Жэня Клёцкін — гэта вельмі таленавіты эксперыментатар. У яго атрымліваецца пісаць такія п'есы, тым болей ён і ўзнагароды атрымліваў міжнародныя драматургічныя. Яго п'ес, яны на мяжы... Я нават не ведаю, з чым параўнаць. Там ёсць і нейкі трэці погляд увогуле на жыццё, і ёсць нейкі своеасаблівы здаровы трэш, і нешта ад Бекета. Ён майстар ствараць абсурд у першую чаргу. А вось мне, у сучасных беларускіх часопісах не хватае, ведаеце, нейкай, можа быць, крытыкі ці папулярна аналітычных артыкулаў, ці нешта кшталту інтэлектуальнай колумністыкі. Адразу прыгадваецца Жбанкоў, напрыклад, ці вось Алеся Адамовіч. Але нам трэба перарвацца. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20.
Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euroradio.fm и euroradio.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Пры мікрафоне Ганна Балаховіч і кароткі выпуск навінаў. На палях саміту Еўразійскага эканамічнага саюза ў Нур-Султане Александр Лукашенко правёў сустрэчу з Уладзімірам Пуціным. Яны абмеркавалі паглыбленне двухбаковай інтэграцыі. Паведамляецца, што кіраўнікі Беларусі і Расіі даручылі ўрадам да 21 чэрвеня знайсці агульныя падыходы па ўсіх пытаннях інтэграцыі. Пасля гэтай даты Лукашенко і Пуцін зноў сустрэнуцца для грунтоўнага і падрабязнага абмеркавання ўсіх расійска-беларускіх пытанняў, а таксама далейшага сістэмнага ўзаемадзеяння. Дырэктара гаспадаркі пад Рагачовам, дзе галадаюць свінні, забралі сілавікі. Паводле інфармацыі Тутбай, праверкай у гаспадарцы займаецца аддзел па барацьбе з эканамічнымі злачынствамі Гомельскай абласной міліцыі. Летась у выніку засухі выдаўся неўраджай збожжа, а закупіць кармы у прадпрыемства не хапіла грошай. У выніку 60-тысячнае пагалоўе свіней памірае з голаду. Па словах работнікаў, дырэктар гаспадаркі не вінаваты ў гэтай сітуацыі, бо працуе на пасадзе толькі 5 месяцаў. Гэта значыць, што ён не ўдзельнічаў у нарыхтоўцы кармоў. Са свіслачы прыбралі смярдзючую субстанцыю, цяпер на яе месцы плаваюць качаняты. Субстанцыя атручвала навакольнае паветра амаль 10 дзён. Па словах мясцовых жыхароў, збавенне прыйшло толькі пасля таго, як удалося звязацца з намеснікам начальніка арганізацыі Мінска-чыставод Людмілай Малакоўскай. Нагадаю, што субстанцыя, што смярдзела фекаліямі, з'явілася каля берага Свіслачы ў раёне кавярні «Маяк» у суботу 18 траўня. Увечары таго ж дня супрацоўнікі МНС агарадзілі яе бонамі, каб не дапусціць распаўсюджвання ў рацэ, пакуль не будуць гатовыя аналізы. Нягледзячы на тое, што ўжо на наступны дзень стала вядома, што субстанцыя небяспечная, яна так і заставалася на месцы. Служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Прывітанне, паважаны слухачы, з вами Алексей Карпека, і гэта працяг нашага жывога эфіру. У нас у гасцях літаратар і рэдактар часопіса «Мінкульт» Сергей Календа. Ён збірае грошы на свой часопіс на платформе Улибай. Вы можете ахвяраваць грошы. Спасылкі можна знайсці ў нас на сайце у анонсе эфіру ці ў соцсетках. Сергей, тэма другого нумера заяўлена як цэнзура. Я так разумею, што вось падчас, калі вы былі ў рэзідэнцыі ў Вэнспілсе, гэта Латвія. Так. Там быў нейкі семінар, дзе вось задавалі 3 аднолькавых пытанні розным літаратарам. Так. Там першае пытанне, ці патрэбна мастацтву цэнзура? Другое пытанне, улада вашай краіны кантралюе або падтрымлівае мастацтва і літаратуру? І трэцяе, як у будучыні змяняецца мастацтва і літаратура? Ну, з другім пытаннем, в прынцыпе, у Беларусі ўсё і так зразумела. Так. Але вось першае пытанне. Ці патрэбна мастацтву цэнзура? Вось першае пытанне, якое я задаваў іншым пісьменнікам. У Вэнспілсе я сустрэў 6 розных паэтаў, перакладчыкаў, празаікаў з розных краін. Там Нямецчына, Штаты, Украіна і Расія. І што цікава, вельмі нечакана адказвалі некаторыя на гэтае пытанне, асабліва з краіны, напрыклад, пра якую я падумаў, што там з ЗША паэт Мур такі, прозвішча яго Мур, Джеймс Мур, што ён будзе адказваць, што цэнзура ніколі не патрэбна і гэтак далей, але ён адказаў па-іншаму. Ён сказаў, што без цэнзуры мастацтва не будзе існаваць штосьці такое. Ну, я лічу, што цэнзура гэта хутчэй як вось у анархіі, так? Калі ты можаш сам сябе кантраляваць у там анархічным нейкім грамадстве, то гэтага дастаткова, каб займацца мастацтвам. Бо бескантрольнае мастацтва, яно, як правіла, паказвае, што гэта можа зайсці вельмі далёка. Ну,
шмат розных эксперыментаў можна узгадаць, там Йока Оно, якая дазволіла на перформансе рабіць з ёй ўсё, што хочаш, і яе амаль не застрэлілі. Альбо калі ты выходзіш за межы, ну, напрыклад, банальна этыкі, гэта таксама, я думаю, што ў першую чаргу у мастака павінна быць здаровая самацэнзура, а ўсё астатняе не павінна замінаць. Ну, добра, добра. Тады перейдзем да беларускай літаратуры. У мяне яшчэ засталося пытанне. Зараз, калі паглядзець па таму ж прэміі «Дэбют», там школа маладога літаратара ад Беларускага саюза пісацелей. Усё ж такі, на вашу думку, у Беларусі сфармавалася новае пакаленне літаратараў, нешта, якія прыносяць нешта новае, можа быць, рэвалюцыйнае? Складана сказаць, бо я сам яшчэ па літаратурным узросце я яшчэ зусім малы, лічуся, і мне складана сказаць, ці ёсць пакаленне. Хутчэй ёсць асобы, якія сапраўды шмат што мяняюць, і гэта я дакладна назіраю. І асобы гэтыя маладыя зусім яшчэ, і я ведаю, што усё яшчэ наперадзе. Пра пакаленне, мне здаецца, можна будзе падумаць і сказаць, калі мне самому будзе каля 50 гадоў, я змогу паглядзець на тых, хто ідзе, хто сталее і ідзе за мной. Але я ведаю, праз працу з часопісам я вельмі шмат тэкстаў атрымліваю, і працэс відавочна вялікі ідзе, і шмат пісьменнікаў, якіх я добра ведаў, якія яшчэ пачыналі там у макулатуры друкавацца, для іх гэта былі першыя публікацыі. Цяпер, ну, сапраўды выраслі ў даволі сур'ёзных прафесійных літаратараў, а гэта таксама, гэта іншая рэч, гэта ўжо не проста займацца творчасцю, гэта праца, ў першую чаргу, такога дастаткова высокага ўзроўню. І мне гэта падабаецца, тое, што я назіраю. Адзінае, што часам выклікае, можа быць, і не трэба там шкадаваць, але некаторыя сыходзяць з беларускай літаратуры ў іншую і там паспяхова развіваюцца. Хацелася б, каб яны паспяхова развіваліся ў нашай літаратуры. Вось каго вы можаце назваць з маладых па імёнам, можа, ці па творам, хто вам больш за ўсё запомніўся, каго вы лічыце перспектыўным? Так, ёсць у мяне з некаторымі прозвішчамі бывае складана, я запамінаю творы, і альбо, што часта мне таксама адбываецца, я добра запамінаю адчуванне ад прачытанага. Мне вельмі спадабалася кніга «Крыштальная ноч», здаецца, яна так называецца. Так, «Крыштальная ноч». Так, потым мне падабаюцца некаторыя рэчы. Вось кніга у Сергея Шаматульскага выйшла. Ну, гэта я кажу пра маладых зусім, так, пісьменнікаў. «Крыштальная ноч» — гэта Дар'я Трайден. Так, Дар'я Трайден. Таксама выпускніца, як і Сергей Шаматульскі, школы маладога пісьменніка. Мне падабаецца вось гэтая тэндэнцыя са школамі. Яна дапамагае накіраваць сваю літаратуру, свае думкі, сваё пісьмо у неяк упарадкаваць гэта ўсё. Бо я калісьці, калі быў зусім маладым, у мяне такой магчымасці не было. І мне здаецца, вось часам я сам з задавальненнем прайшоў бы яшчэ раз школу. Хаця я вучыўся ў беларускім калегіуме, і ў школу маладога літаратара з першым, здаецца, увогуле потокам ці другім хадзіў. Але хадзіў праз 2-3 разы, як былі гэтыя курсы. Шмат прапускаў. Ва ўсім свеце
рынок папяровых выданняў скарачаецца. Ну, то бок усе ўходзяць у інтэрнэт, у цифру. У Беларусі пакуль гэта не так заметна, бо у нас большасць выданняў яны дзяржаўныя, і іх падтрымліваюць бюджэтнымі сродкамі. Ну, акрамя дзеслова, мабыць. Ці ёсць будучыня папяровых літаратурных часопісаў у Беларусі? Я думаю, што будучыня заўжды ёсць у папяровых выданнях, бо, напрыклад, я люблю, калі ў мяне каля ложка хаця б 3-4 кнігі папяровыя ляжаць, каб чытаць. У мяне ёсць там чыталкі, ўсё астатняе, але я вельмі люблю гартаць паперу, і мне падабаецца гэта чытаць на старонках кнігі. І я веру, што ёсць будучыня часопісаў на паперы, бо, напрыклад, старыя нумары Мінкульта першага і макулатуры дакладна існуюць у Празе, у Варшаве, у Інданезію некалькі асобнікаў завезлі. І калі такія рэчы застаюцца, вось чакаць кагосьці, хто можа прыйсці пачытаць, гэта нашмат прыемней і цікавей за тое, каб сесці і пачытаць гэта ў інтэрнэце. Яны падарожнічаюць. Ну, то бок гэта яшчэ можна разглядаць як нейкі такі артефакт. Папяровае выданне — гэта нешта большае за цифравое, бо яго можна памацаць у руках. Сапраўды, і з Мінкультам я пачаў практыкаваць такую рэч. Першы нумар, 30, здаецца, асобнікаў, мае аўтары нумары падпісалі, хтосьці з пажаданнямі, хтосьці проста паставіў подпісы, і гэта на першай старонцы. І гэта так, вось нават калі ўжо прамінуў год, гэта выглядае вельмі цікава пачытаць, хто што пажадаў. І таксама ёсць шмат людзей, якія збіраюць аўтографы, і я думаю, што для іх гэта таксама будзе цікава. Тым болей, з кожным годам гэтыя подпісы могуць станавіцца толькі даражэй. Ну так. Якую будучыню вы бачыце для беларускай літаратуры? Што далей? Пакуль яна... Усе чакалі, я зараз чаму? Усе чакалі, што пасля Алексіевіч, калі яна атрымала Нобелевскую прэмію, што будзе нейкі выбух, будзе нейкі звыш інтарэс да беларускай літаратуры. Але ў выніку нешта можа і змянілася, але не кардынальна. І вось чаго чакаць? Што рабіць? Што будзе далей? Як вы лічыце? Я вельмі спадзяюся, што беларуская літаратура зможа выйсці на дзяржаўны нейкі ўзровень. То бок яе пачнуць падтрымліваць. Ну, далёка хадзіць не трэба, там у суседзяў, ну, тых жа украінцаў, літаратура на такім узроўні, там у кожным шапіку можна набыць любога украінскага пісьменніка і пачытаць. Я хачу, каб беларуская літаратура пачала выходзіць як гэтыя танныя покетбукі, і каб яна сапраўды была у кожным кіёске, вось белкнізе, каб яна стала вельмі дасяжнай, каб не трэба было там збіраць грошы на чарговую кнігу, а каб гэтыя кнігі яны былі паўсюль. Вось калі яны будуць паўсюль, гэта будзе самая цудоўная будучыня для літаратуры беларускай. Бо калі ўзяць проста у любым раёне Мінска альбо там Брэста, Гародні, падысці да кіоска і папрасіць якую-небудзь кнігу, там танны дэтэктыў, ён будзе толькі на рускай мове. Нам не хапае вось гэтых танных дэтэктываў беларускіх. Зараз паспяхова там з'явілася, альбо з'явіўся, ніхто не ведае, там Каміла Цень, такі псеўданім, піша цудоўныя дэтэктывы, вельмі захапляльныя, хутка чытаюцца. Вось такая літаратура павінна спачатку сама прасоўвацца ў масы, а потым яна пацягне за сабой любую астатнюю літаратуру, элітарную, філасофскую і ўсё астатняе. Да, паважаны слухачы, Каміла Цень — гэта такая літаратарка, мабыць, літаратарка, ніхто не ведае, якая піша дэтэктыўныя раманы на трасянцы, але яны існуюць толькі ў электронным выглядзе, то бок іх не друкавалі, наколькі я памятаю. І гэта быў
такі бум, когда яе першая кніга з'явілася, там нават нейкія рэкорды былі, да? Так, по продажах там электронных кніг, так. Ну, то бок я зразумеў, што вы бачыце вось будучыню беларускай літаратуры, каб яна стала нашай вось паўсядзённасцю. Так. То бок падыходзіш да шапіка, набыць, напрыклад, нешта глядзіш, а там беларускія Так, кнігі, беларуская літаратура ва ўсей яе красе. Ну, гэта вельмі аптымістычна. Так. Будзе спадзявацца, што так яно і будзе. Ну, што тут яшчэ спытацца? Вось у вас застаўся трэцяе пытанне, якое вы у Вэнспілсе бачылі. Гэта было пра як у будучыні змяняецца мастацтва і літаратура. Вось што вы адказалі? Я адказаў, што на дадзены момант мастацтва рухаецца за новымі тэхналогіямі, і яна гэта ўсё асіміліруе, і можна гэта бачыць на розных выставах галерэйных, як гэта ўсё адбываецца. І адначасова мастацтва пачынае ўздымаць, ну, канцэптуальнае мастацтва, пачынае ўздымаць пытанні глобальнай, ну, глобалізацыі, альбо пытанні экалагічныя і гэтак далей. Мне падабаюцца вось гэтыя два накірункі, тэхналагічныя і глобальныя. Што тычыцца літаратуры, яна проста... Яна заўжды існавала як сродак камунікацыі, у першую чаргу, аўтара з чытачом, і мне падабаюцца тэндэнцыі буйных раманаў, якія вяртаюцца, калі ствараецца кніга, з якой ты можаш жыць на працягу некалькіх месяцаў. Вось там гэты пісьменнік шведскі пачаў пісаць тэндэнцыі Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», і я вось зноў пачынаю набываць кнігі таго ж Жюль Верна, Эдгара По раман набыў, яго адзін раман. І мне падабаюцца гэтыя, калі ты нікуды не спяшаешся і табе распавядаюць гісторыю вельмі проста, але з нейкім такім сяброўскім нейкім тонам. Я думаю, што яна будзе развівацца, як і кіно, адразу ў некалькіх накірунках. Будзе шмат масавага, што будзе цяжка фільтраваць, і будуць аўтары, якія будуць пісаць для літаратуры ў першую чаргу, як, у прынцыпе, гэта было раней. Ну, наш час падыходзіць. Я вось чакаю, што з'явіцца яшчэ некалькі літаратурных праектаў, можа, не такіх амбітных, як Мінкульт, але, нешта хаця б кшталту сайтаў літаратурных. То бок, каб нешта змянялася, нешта новае з'яўлялася ў беларускай літаратуры. Таму я раю ўсім падтрымліваць насамрэч беларускую літаратуру, удзельнічаць у краўдфандынгавых кампаніях, ахвяраваць грошы на часопісы, на кнігі, на зборнікі і, насамрэч, пакупаць беларускую літаратуру і чытаць яе. Бо наша літаратура вельмі цікавая. У ёй ёсць вельмі цікавыя пісьменнікі, якія працуюць на сусветным узроўні, як той жа Бахарэвіч, Скарынкіна, яе эсэ пра Смаргонь, гэта неверагодна. І шмат іншых, насамрэч. То бок я проста жадаю таго, каб гэта ўсё пачало неяк змяняцца, бо апошнія некалькі год не было ніякай пазітыўнай тэндэнцыі ў беларускай літаратуры. Усё неяк на адным месцы. Але дзякую вам, Сергей, што прыйшлі. Падтрымлівайце праект Сергея на Улі і Бай. Усяго добрага. Да пабачэння.